Ви выкарыстоўваеце телефон? Ці телефон выкарыстоўвае вас? Насамрэч, зараз ужо цяжка адказаць на гэтае пытанне. Любая тэхналогія, безумоўна, мае шмат пазітыўных бакоў, але і негатыўных. Ядерная зброя і ядерная электрастанцыя. Звычайным малатком можна біць па галаве ці забіваць цвікі. Тое ж самае з сучаснымі лічбавымі тэхналогіямі. Мяне зовут Андрей Белавешкін, я лекар, аўтар, кандыдат медыцынскіх навук. А мяне зовут Надзея Дамкоўская. Я ствараю лічбавыя праекты аб ментальным здароўі для беларусаў. І гэта праграма без рэцэпту. Паехалі. Тэхналогіі могуць мець два бакі, як добры, так і не такі добры. І аб гэтым дакладна сёння будзе наша размова, аб тым, як зрабіць цыфравыя тэхналогіі нашым сябрам. У нас зноўку ёсць цэлы шэраг мітоў, вось колькі картак. І першы міт, з якога мы пачнем, псеўдаведы ў соцсетках іншым часам не даюць нам даведацца, што ёсць праўда. Добрае пытанне, ці варта верыць усяму, што мы бачым у нашых сацыяльных сетках? Канешне, сумнеўна, не. І насамрэч, што адбываецца? Людзі праводзяць онлайн у соцсетках вельмі шмат часу, страшна шмат часу. І яны чытаюць розныя тэксты, якія падаюцца тым, нехта напісаў, нібыта разумны, вось ёсць думка, ёсць меркаванне. Праблема у тым, што пішуць гэтая інфармацыя, нават не AI, нават з нейкай мэтай, пішуць людзі, якія хочуць зачапіць увагу, прыцягнуць увагу нейкімі крайнасцямі, каб менавіта вычапіць вашу увагу, вычапіць вас з патоку, каб вы паставілі лайк ці націснулі рэпост. І ў пагоні менавіта за эмоцыямі, за тым, каб збіць з панталыку, людзі часам прыбягаюць да відавочных фэйкаў, відавочных эмоцый, ці так, каб збіць нас з панталыку. Напрыклад, все, што вы чулі, гэта неправда. Існуе толькі адна дыета. Ці, напрыклад, канспіралогія. Вам кажуць, што гэта так, насамрэч все гэта інакш. То бок, часам прыцягненне ўвагі, яно заснавана менавіта на тым, каб збіць нас з панталыку і навязаць нейкую думку, якая з'яўляецца неправільнай. Аналіз, дарэчы, парадаў, ось ці варта прыслухоўвацца параду ад незнаёмых блогераў, ад незнаёмых людзей, каго вы менавіта не ведаеце, чый досвед, ён кажа, што не. Таму што, напрыклад, 85% парадаў у тыктоку алгарытмах па псіхічным здароўі, па ментальным здароўі, яны ўтрымліваюць памылкі ці могуць быць нават шкодныя для людзей. Я іншым часам заўважаю, што калі ў мяне ёсць хвілінка, вольная хвілінка, я проста неасозна гляджу, а ў мяне ўжо ў руках тэлефон, я ўжо ў інстаграме. Гэта што? І вось тут пытанне наконт наступнага міту, што гэта нейкія такія алгарытмы, і ўвогуле мы ўсе, карыстальнікі сацыяльных сетак, мы ў пастцы. Ну так, ведаеш, часам так бывае не толькі з тэлефонам, так і з ежай. Чалавек часам ішоў каля кухні, раптам бац, прыходзіць у прытомнасць, навокал гэтыя абёрткі ад ежы валяюцца, ён такой, я не зразумею, што адбылося, проста далей такую тему. Тое ж самае з тэлефонам. Ты зайшоў паглядзець колькі часу і прачнуўся праз 2 гадзіны, несвядома прайшло, і ты цалкам не ведаеш, што адбылося. Так яно бывае, і чаму алгарытмы такія прыцягальныя? І чаму ён нават горш, чым цукар? Таму што цукар, ён такі ж, які быў год назад. І 2 гады назад. То бок, як-неяк мы можам да яго прыстасавацца, адаптавацца. Але з алгарытмамі штука тым, што яны эвалюцыянуюць. Толькі ты на хвілінку паглядзеў больш на коцікаў, ты атрымоўваеш больш коцікаў. Толькі ты затрымаўся твою увагу, нават несвядома, нейкі трэш ці нейкае прыцягнула, нейкі там такой дрэнна, і ты гэтага ўжо бачыш больш. Бо яго адна мэта, не каб тебе было лепш, а каб ты больш часу правёў, гледзячы на гэта. Бо гэта ўсё бізнес. Мы разумеем, што гэты ўвесь алгарытм, ён працуе для таго, каб далей рэкламадаўцы маглі зарабляць на нашай увазе грошы. І рэкламадаўцы, безумоўна, і тыя, хто мае прамы доступ да гэтага алгарытма, таму што мы бачым, што ўжо шмат разоў гэта было сказана, што гэты алгарытм, ён даволі лёгка карэктуецца тымі, хто мае доступ ці сеткамі ботаў, таму ён мае сілу ўплываць не толькі на палітычны выбар, але і на перавагі людзей, і увогуле, і гэта, мне падаецца, вялікай праблемай.
Таму што, на жаль, мы бачым, што тэндэнцыя алгарытмаў гэта проста ўвага. І у канечным рахунку яны дасягаюць гэтай увагі ўсё больш жорсткімі, ўсё больш злымі сродкамі. Вось цікава паглыбіцца далей у гэтую тэму, як дакладна працуе вось гэтая прызвычаёнасць да алгарытмаў, як працуе гэты лічбавы дафамін, калі мы паглынаемся ў соцсеткі, толькі пасля рэалізуем, мы разумеем, што ой, гадзіна страчана, ой, 2 гадзіны страчаны. Ну, ведаеш, існуюць універсальныя крытэрыі залежнасці. Неважна, гэта хімічныя залежнасці ад нейкіх паводзінаў. І гэтыя крытэрыі, яны універсальныя, падыходзяць нават да чалавека. Вось кажа, ён там закахаўся, у яго відавочна ёсць залежнасць. Мы таксама можам па гэтым крытэрыям прагнаць. Дык вось, першы просты крытэрый – гэта вам становіцца дрэнна, калі вы перастаеце гэта рабіць. Сіндром адмены. І мы вельмі часта будзем, што людзі пужаюцца, калі не знаходзяць тэлефона, яны проста іх пачынае ледзь не трасці, яны не могуць нічога рабіць. А калі інтэрнэта няма, гэта нібыта страшная беда. Другое, ты спажываеш заўсёды больш, чым плануеш. Ніхто не кажа: добра, які цудоўны надвор'е. Я буду сидзець у інтэрнэце і ў сацыяльных сетках 5 гадзін. Ну, ни один нормальный человек так не скажет себе, не планует. Он скажет: я просто зайду на 5 хвилин. То же самое, я просто выпью одно пиво, так, и просыпается зранку там цалком у лужині своей блявотины. Пробачьте за выраз, это просто с интернетом такая же история. Ти, например, ты кажешь: я не буду больше, и порушаешь это обещание, якое дал себе. А потом тебе треба яшчэ больше. Ты погартал, мало уставляя. Трэба яшчэ нешта, трэба больш трэшу, больш накалу гэтага. І чалавек, ён сапраўды бачна, што патрэба павялічваць гэтую дозу. Гэта вельмі цікавая тэма, але я гляджу свае карткі далей, і ў мяне ёсць вельмі цікавае слова. Порнафуд. Порнафуд. Наконт соцсетак. Добрае слово, яно азначае, ведаеш, такую з'яву, калі з дапамогай сучасных тэхналогій можна зарабіць нейкія стымулы, якія прыцягваюць нашу увагу ўсё больш і больш такімі звышстымуламі, гіперстымуламі, якія падаюцца яшчэ больш прывабнымі, чым рэальныя стымулы. Напрыклад, можна маляць вобраз нейкага страшэннага ворага ў змове. Можна зрабіць такое фота ежы, ад якой у тебе просто пацякуць слюнкі, таму што яна гіперрэалістычная. Яна выглядае ў мільён разоў больш прывабная, чым сапраўдная ежа. Можна зрабіць, не ведаю, можна зрабіць там нейкія голыя такія здымкі гіперрэалістычныя, што ніколі чалавек не знойдзе такой сапраўднай жанчыны, якая б нават блізка так выглядала. І пасля гэтага все звычайныя актыўнасці, яны здаюцца прэснымі, нецікавымі, не прыцягваючы ўвагі. То бок чалавек, ён рэагуе на гэты звышстымул і губляе цікавасць да ўсяго іншага. А ўжо ведаеш, ёсць такія тренды, што некаторыя соцсеткі вядуць менавіта зробленыя генератыўным інтэлектам персанажы. І гэтыя каналы зарабляюць столькі лайкаў і падпіснікоў, як жывыя людзі ніколі не зробяць. Канешне, і гэта ведаеш, чаму вучыце. Вот ёсць такія прыклады, якія вось гэтыя каналы ці многія чат-боты, яны, напрыклад, бяруць на ўзбраенне сектаў. Вось ведаеш, якую секту ўцягнуць чалавеку. Выкарыстоўваецца такая маніпуляцыя, называецца лав-бомбінг, то бок бамбаванне любоўю. Прыходзіць новы чалавек і ў секце яму яго хваляць нон-стоп, асыпаюць кампліментамі першы тыдзень. Ты самы лепшы, мы цябе любім, у цябе атрымоўваецца: о, гэта як разумна ты сказаў, о, гэта твоя заўвага разумная. І проста ў чалавека ад гэтага гіперстымуляцыі лав-бомбінгу яго проста пачынае ехаць дах, і ён губляе асцярожнасць, губляе розную самакрытыку, і уяўляеш чат-бот, які табе заўсёды кажа: да ты малайчына, ты што сказаў, гэта супер, да ты лепшы ў свеце. Ты гэта лоўка заўважыў, ты самы разумны, самы здольны. І чалавек проста плыве, і зразумела, што ён можа падсаджвацца на такую размову, калі ён атрымоўвае толькі кампліменты. І любая размова з нармальным чалавекам, які скажа: гэта не цікава, ці калі будзе так рэагаваць, калі ты сапраўды ахінею скажаш, яму стане менш цікава. Але гэта жыццёва важна, таму што гэта рэальнасць, і рэальны чалавек дае табе сапраўдны фідбэк. І сяброўства гэта часам таксама узаемная каліброўка адзін другога ў рэальнасці. Наколькі мы, як гэта сказаць, не выпадаем у сваіх фантазіях, наколькі мы маем справу з рэальнымі людзьмі, з рэальнымі падзеямі.
А памятаеш гэтае кіно пад назвай «Она» 2010 году, па-мойму, яшчэ Оскар атрымала, там, дзе персанаж размаўляе з нейкай жанчынай, але гэтая жанчына нерэальная. Гэта быў проста змадыфікаваны штучным інтэлектам персанаж і так далей. І ўсё кіно аб тым, як мужчына пражывае эмоцыі, нават не ведае, што гэта, разумее, што гэта нерэальны персанаж, але эмоцыі можа так пражыць. І што цікава, што гэта зараз наша рэальнасць, бо мы жывём у гэтым. Ну, наш мозг мае справу з віртуальнымі рэальнасцямі даволі даўно, таму што, напрыклад, і розныя рэлігіі, і розныя веры, гэта таксама віртуальныя рэальнасці, якія людзі уяўляюць сабе, якія маюць рэальны ўплыў на нас. То бок таксама зараз вся праблема становіцца ў тым, што гэтыя віртуальныя рэальнасці, яны больш важныя, чым сапраўдная рэчаіснасць. І чалавек аддае перавагу сваёй фантазіі, пры гэтым нават ён гатовы грэбаваць, зневажаць рэальнасць, галоўна, каб гэта пацверджала яго фантазію. Менавіта таму так цяжка зараз пераканаць чалавека, якому сфарміравалі гэту фантазію. Ён кажа: не, мне вось гэтая рэчаіснасць не падабаецца, моя фантазія мне важней. І гэта прыводзіць, зразумела, да дрэнных наступстваў. Давайте паглядзім на гэтую сітуацыю з іншага боку. Іншыя людзі кажуць, што соцсеткі гэта ўвогуле марнаванне часу. Марнаванне часу, вось такі наступны міт, ці гэта праўда? Калі мы паглядзім на лічбы, лічы, што гэта другая праца. Толькі за якую тебе не плаціць, а за якую ты плаціш сваім жыццём. 4-5 гадзін. І калі чалавека пасля гэтых 4-5 гадзін яго проста дастаць, паставіць і спытаць: чаму ты навучыўся? Вось ты зараз 3 гадзіны правёў у сваёй коме, у рылсавай коме. Што ты даведаўся? Якія эмоцыі? Што ты можаш сказаць? Практычна нічога. Чалавек нават не можа ўспомніць рылс. Вось вы гартаеце, успомніце, што было 3 рылсы назад. Практычна немагчыма. Таму што ўсё гэта не несе карысці, але у цябе ствараецца ўражанне. Ты паглядзеў 30 секунд рылс і так кажа: о, зараз я гэту тэму ведаю. Ты паглядзеў рылс, добра меркаванне, буду таксама так думаць. Але чаму гэта меркаванне, чаму яго происходит? Гэта не адбываецца. Кожная эмоцыя, кожны дафамін, які нам дастаецца на халяву, ён насамрэч прыводзіць да таго, што ён крадзе вось гэты дафамін з нашага паўсядзённага жыцця. І калі з нас проста гэтая сетка высмактала ўвагу і энергію, у нас проста не застаецца нічога, каб паляпшаць сваё ўласнае жыццё. Самы момант ад лічбавай тэмы перайсці да рэальных практыкаванняў і зрабіць тое, што будзе мець карысць да вашага здароўя. Прапаную зрабіць 3-хвілінны цыкл, які не патрабуе абсталявання. Ён дапаможа вам зноў адчуць кантакт з целам, скіраваць энергію трывогі ў рух і вярнуць пачуццё кантролю. Зрабіце 3 раунды па 30 секунд кожнае практыкаванне. Першае практыкаванне – прыседы. Станьце прама, ногі на шырані сцёгнаў. На ўдыху апусціцеся, як быццам сядаеце на крэсла. На выдоху станьце. Трымайце спіну прамой, а грудзі адкрытымі. Гэтая практыка актывізуе вялікія групы цягліц і стымулюе крывазврот. Цяпер адцісканне. Прыміце ўпор лёжачы на далонях і каленях або носках. Павольна апускайце грудзі да падлогі. На выдыху вяртайцеся ўверх. Калі цяжка, рабіце з каленяў. Гэта дапаможа актывізаваць цягліцы верхняй часткі цела і вызваліць напружанне ў руках і грудзях. Планка. Займіце пазіцыю планкі на перадплеччах або далонях. Цела ў прамой лініі. Галава, спіна, ягадзіцы і пяткі. Падцягніце жывот і дыхайце спакойна. Гэтае практыкаванне умацоўвае цэнтр цела і стабілізуе нервовую сістэму праз напружанне плюс дыханне. Між раундамі адпачніце 30 секунд. Можна выканаць 1 або 2 раунды, у залежнасці ад стану. Пасля цыклу застаньцеся стоячы. Зрабіце глыбокі ўдых і павольны выдых. Адчуйце, як трывожнасць зніжаецца, а ў целе з'яўляецца сіла.
Папрактыкавалі і зараз павяртаемся ў студыю, каб даследаваць, а што добрага ёсць у соцсетках і ў штучным інтэлекце, бо абавязкова штосьці добрае ёсць. Вось зараз мы павінны гэта высветліць і зразумець, як штучная інтэлігенцыя можа спрыяць нашаму здароваму ладу жыцця. Што добрага мы можам падкрэсліць? Давай знойдзем такі адваротны бок таго, што мы ўжо распавялі пра соцсеткі, што дрэнна, апасна і гэтак далей. Добрае, вось дзе яно? Мы сапраўды можам больш. То бок звычайны чалавек, ён не абмежаваны мовамі становіцца. Ён становіцца не абмежаваны, напрыклад, сваёй гаворкай, таму што ён можа напісаць добрае пісьмо, напрыклад, сапраўды прафесіянальнае, і сапраўды, як гэта, звяртацца, размаўляць пра патрэбныя рэчы, знайсці больш магчымасцяў з дапамогай штучнага інтэлекта. Напрыклад, скарыстацца яго паслугамі як лекара, скарыстацца яго паслугамі як юрыста, зашчадзіць вельмі шмат грошай і часу. І гэта вельмі крута, я лічу. Здаецца, што для таго, каб выкарыстоўваць штучную інтэлігенцыю ў карысных для сябе мэтах, трэба разумець, як працуюць гэтыя алгарытмы. І давай некалькі прыкладаў знойдзем, як штучная інтэлігенцыя можа дапамагчы захаваць сваё здароўе. Шмат можа быць такіх варыянтаў. Напрыклад, мы можна сабе дазволіць паслугі, тыя, якія былі ці здаваліся занадта дарагімі. Напрыклад, лічылася, што гэта толькі для багатых людзей мець свайго ўласнага трэнера, мець свайго ўласнага дыетолага, мець свайго ўласнага юрыста. А зараз атрымоўваецца, што большасць гэтых паслуг можа аказваць штучны інтэлект, як аналізаваць ваше практыкаванне, як вы робіце прысяданні, аналізаваць вашу дыету і рабіць парады, і нават аналізаваць вашыя аналізы і даваць збольшага слушныя аналітычныя парады. Важна правільна задаваць пытанні, безумоўна, і пісаць, як ты добра сказала, правільны промпт, а не проста выкарыстоўваць яго як люстра для таго, каб падмацаваць свае памылковыя фантазіі, таму што ён гэта і мае. Такім образам, гэта проста інструмент, як малаток, якім варта забіваць цвікі, а не біць сабе па пальцах, умоўна кажучы. Давай попробуем зрабіць такую параду, з чаго пачаць. Вось сёння у тебя есть доступ да нейкай шыі, ты ведаеш, што ты хацела бы прааналізаваць свой стан здароўя, з якога пытання пачаць, што павінна быць першым крокам. Бо я ведаю, што мы тут зараз заматывуем нашых гледачоў, яны пойдуць, але мы не далі, якія канкрэтныя промпты і пытанні трэба здаваць. Можна папрасіць скласці праграму трэніровак, даць свае водныя. Мне столькі-то гадоў, я магу пацягнуцца максімум 10 разоў. І ChatGPT дай мне праграму трэніровак. Можна, ён можа як і аплікацыі, якія безумоўна ёсць, яны могуць аналізаваць і калараж, проста каб чалавек зразумеў, што дзе знаходзіцца, колькі калорый, бо много людзей гэта не ведае. Ну і безумоўна можна выкарыстоўваць для матывацыі, таму што выкарыстоўваць ChatGPT, напрыклад, я дэматываваны, зматывуй мяне. І калі ён нешта пра цябе ведае, ён можа сапраўды даць добрыя слушныя парады, каб падняць такі настрой. То есть такі карманны псіхолог? Крышку можна і так. Таксама сказаць. Але, безумоўна, хачу папярэдзіць, часам людзі шукаюць вельмі хуткіх рашэнняў ці адну чырвоную таблетку, таму такія звароты ChatGPT, скажы, што мне трэба выпіць, каб адразу ўсё маё жыццё імгненна палепшылася. Вось тут, я думаю, вас чакаюць не самыя такія правільныя, магчыма, адказы. Хаця запытайце ў ChatGPT і напішыце нам у каментарыях, што ён вам адкажа. Вось цікава нават. Што я хацела бы дадаць, што нават у штучнай інтэлігенцыі ёсць галюцынацыі. Гэта такі вельмі вядомы факт, што нават штучная інтэлігенцыя можа прыдумляць факты. І таму нават, калі вы атрымалі нейкую параду альбо рэкамендацыю, іншым часам не трэба да яе адразу ісці без факт-чэкінгу. Ну, безумоўна, што такі вось сапраўдны факт-чэкінг, ці трэба мне рабіць, гэта проста адно меркаванне, і добра выкарыстоўваць усе гэтыя правды менавіта як рычаг, менавіта як альтэрнатыўнае меркаванне, а не як такі сурагат. І галоўнае выкарыстоўваць ChatGPT не як чалавека, напрыклад, а як інструмент. І гэта будзе самае правільнае выкарыстанне. Сябры, мы тут не прыймаем нейкую пазіцыю, мы распавядаем пра тое, як ёсць. Выбірайце самі карыстацца ці не, а мы проста падсвечваем, што штучная інтэлігенцыя, сацыяльныя сеткі і ўвесь гэты цыфравы мір дае шматлікія мажлівасці для вашага здароўя.
выкарыстоўваюць іх для свайго росту, а не для самаразбурэння. Гэта была праграма без рэцэпту. З вами былі Надзея Дамкоўская. І Андрэй Белавешкін. Да сустрэчы.